Добрый дзень, з вами Ольга Полуніца, прафесійная мастачка, народны майстар з Беларусі. Сёння я хочу распавесці вам пра тое, як адбываецца стварэнне выцінанкі ад самага пачатку і да поўнага завяршэння на прыкладзе стварэння лагатыпа для міжнароднага сімпозіуму па выразанню з паперы. Сімпозіум адбудзецца ў маім родным горадзе, дзе нарадзілася, ў горадзе Маладэчна, у чэрвені 2016 года. Туды з'едуцца майстры з 5 краінаў. Гэта будзе Польша, Літва, Беларусь, Расія, Украіна, Швецыя. І усе майстры, якія там будуць, яны прадставяць сябе, свае даклады і свае працы на выставе, менавіта звязаныя з выразаннем з паперы. Такім чынам лагатып павінен адпавядаць тэматыцы. І пачынаю я стварэнне гэтага лагатыпа, зразумела, са стварэння эскіза. Эскіз пачынаецца з паперы і з алоўка. Ну, яшчэ ластык патрэбны. Ну што ж, я думаю, што можна прыступаць. Паколькі звычайна робіцца выразанне нажніцамі, часцей за ўсё, але бывае ножом, то я думаю, што можна на аснове нажніц зрабіць нейкі лагатып. З гэтага я і пачну. Я паспрабую зараз зрабіць некалькі эскізаў, у якіх буду выкарыстоўваць выяву нажніцаў у спалучэнні з выцінанкай. Это так умоўна, можа быць, проста нейкая ідэя замаляваная. Значит, такі варыянт. Можа быць, нажніцы выкарыстаць як элемент пэўнай сніжынкі. Ну вот, у мяне атрымалася некалькі эскізаў на аснове нажніц, ну, падобным родам. Тут з нажніц вырастае дрэва жыцця. Дрэва жыцця – это самы улюбёны сімвал выцінаншчыкаў. Тут я зрабіла некалькі такіх малюначкаў, як можна у цэнтрычную кампазіцыю пісаць нажніцы, і атрымаецца такі лагатып падобны на сняжынку, але у аснове этой сняжынкі будзе ляжаць выява нажніцаў. Акрамя гэтага, значит, яшчэ ёсць такі вот эскізік, дзе птушачка і крылы яе у выглядзе нажніцаў. Птушка як сімвал творчасці, як сімвал такога свабоднага палёту думкі, што для творчых людзей вельмі такая істотная рэч. І якраз нажніцы, якімі валодае майстар выразання з паперы, яны рухаюцца, ну, як крылы у птушкі, скажем так. Такі вот сімвал. І я вырашыла паспрабаваць яшчэ зрабіць такі невялічкі варыянт, дзе я проста зраблю прыгожыя нажніцы, таму што гэта той прадмет, з якога гэта прыгажосць узнікае, дзякуючы якому ствараецца вось той цуд, які можна будзе пабачыць на сімпозіуме. Што мне трэба зрабіць зараз? Зараз мне неабходна гэтыя эскізы перавесці ўжо менавіта ў выцінанку, у паперу, для таго, каб далей працаваць над лагатыпам. Я буду выкарыстоўваць чорную паперу, таму што яна стварае максімальны кантраст з белай, таму што яе вельмі зручна выкарыстоўваць, каб зрабіць графічны такі лагатып. І потым, калі будзе апрацоўка, можна будзе ў любы колер гэты лагатып перафарбаваць. Ну, і яшчэ, напэўна, таму, што ўсё ж такі чорная папера – гэта класіка выразання з паперы. Ну што ж,
Зараз я беру другий оловок і починаю створити. Почну, напевно, з самого першого. Там, где у меня ножницы выглядят с древа життя. Это центральная симметрия, а тому я просто пополам складываю паперу. И я буду малевать не весь малюнок, а только половину малюнка. Ну, это значит, будет приблизно так. Тут будут ножницы. І з цих ножниців буде виростати дерево життя. Зараз я промалюю більше. И такую ставлю кветочку тут. Тут мне треба больше засиротиться, тому я треба промалевать, как это, прихожая работа трималася, как это не перероблять после уже. Ну, я зараз так больш детально промалёвываю, больш такі выразныя лініі былі, упэўніцца, што ўсё будзе так, як неабходна. Некаторыя моманты, калі я працую, я магу выпраўляць. Вот я намалявала одно, зараз мне это не вельмі падабаецца, таму я хочу паправіць. Але можа атрымацца так, што калі я буду выразаць ножніцамі, я буду выразаць яшчэ іншае. Так што, вот, один варыянт я намалявала. Зараз я ножничками паспрабую выразаць гэты эскіз. Пераўтварыць. Ну, здаецца, што я ўжо ўсё выразала. Зараз паглядзім, што з гэтага атрымалася. Вот так. Разложу вот это все. Ну, калі это таким вот крыху скомканае, ну, канешне, не так добра выглядае. І для того, каб мне было лепш відаць, што атрымалася, я звычайна выкарыстоўваю белый аркушик и шкло. Потому что, калі шклом прыціснуць, то будзе лепш відаць. Ну, калі ласка, вот атрымаўся першы варыянт лагатыпа. І тут вот ножнички,
і дрэва жыцця, якое з нажніц вырастае. Дрэва жыцця як сімвал росквіту, сімвал жыцця менавіта, сімвал развіцця пэўнага. Ну, это такое пажаданне для далейшага такого росквіту гэтага сімпозіума, і каб это яшчэ было нават не 6-й раз, а ўжо і 10-й, і 25-й, каб гэта адбываліся гэты міжнародныя сустрэчы. Ну, такім жа чынам я буду рабіць і наступныя эскізы з паперы. Для мяне гэта, канешне, зойме пэўны час, гадзіны 2-3, можа нават 4, это па-рознаму адбываецца, но для вас это все будзе значна хутчэй. Ну, праца амаль завершана, і вот тое, што ў мяне атрымалася. Значит, тут у мяне нажніцы, якія скампанаваны ў сніжынку. Тут у мяне нажніцы, з якіх вырастае дрэва жыцця. Тут два варыянты проста нажніц, такіх упрыгожаных, і птушачка, у якой крылцы, як нажніцы. Ну, вот вырезаючы, я так пераканалася, што мне ўсё ж такі з гэтых двух варыянтаў адзін не вельмі падабаецца, таму я хутчэй за ўсё яго прыму, бо тут грубавата атрымаліся сама вот эта вот частка, і мне оно не вельмі. Так что это вариант отпадзе. И у нас застаецца 4 варианты. Значит, першы, другі, трэці і чацвёрты. Калі ласка, я буду вельмі удзячна, калі вы мне дапаможаце вызначыцца і падскажаце, які з гэтых 4 варыянтаў найбольш даспадобы вам. Можна проста ў каментарыях да гэтага відэо пакідаць проста лічбачку, гэтага будзе дастаткова, але калі вы выкажаце яшчэ сваю думку, чаму менавіта гэты лагатып вам больш падабаецца і чаму іншы вам не падабаецца, напрыклад, то это будзе вельмі добрая для мяне такая, скажем, парада для далейшых маіх прац. Таму, калі ласка, запрашаю.